І до новин спорту. Турнір по акробатицы памяти заслуженного тренера СССР Владимира Коркина у 18-й раз проходит у Бресте. Гэты прыгожы від спорту ў абласным цэнтры прадстаўляюць звыш 100 удзельнікаў з России, Украины, Молдовы, Казахстана и Беларуси. А сам турнір атрымаў званне міжнароднага, рассказываюць наши корреспонденты. 18 гадоў мінула з той пары, калі не стала заслуженага трэнера СССР па спартыўнай акрабатыцы Владимира Павловича Коркина. Але памяць аб ім заўсёды жыве, аб чым сведчаць традыцыйныя турніры, якія штогод праводзяцца ў Брэсце. І з кожным годам колькасць удзельнікаў павялічваецца. За гады сваёй спартыўнай навуковай дзейнасці ён падрыхтаваў шмат майстроў спорту, прызёраў і чэмпіёнаў свету. Заўсёды на турніры сярод ганаровых гасцей каманда з Волгограда. С превеликим удовольствием приехала в Брест, так как турнир этот посвящен моему самому любимому и преподавателю, и моему любимому тренеру. И я хочу сказать, что вот все, кто с ним соприкасались, уже не могли не полюбить акробатику. Не столькі за спартыўнымі дасягненнямі прыязджаюць у Брэст спартсмены, колькі за абменам вопытам. Не асабліва часта ўдаецца выехаць, да прыкладу, на спаборніцтвы еўрапейскага і сусветнага ўзроўню. А тут ёсць магчымасць сябе паказаць і другіх убачыць. Тым больш, што спартыўная складаючая таксама прысутнічае. На турніры афіцыйна можна атрымаць розныя спартыўныя званні з самага высокага ўзроўню. І, як і імкнуліся арганізатары, турнір стаў міжнародным і вельмі прэстыжным. На протяжении десятков лет белорусы в мире считаются одними из лучших спортсменов. И белорусские спортсмены на международных соревнованиях, официальных чемпионатах мира и Европы всегда завоевывают медали и привозят медали. У нас профессиональные тренеры, специалисты и хорошие спортсмены. Юрий Печвард, Іграна Капян, областные новины, Брест.